Хай не трывожыцца сэрца вашае. Верце ў Бога і ў мяне верце. У доме айца майго жытла многа. Калі б было менш, сказаў бы я вам, бо іду прыгатаваць вам месца. І калі адыду ды прыгатую вам месца, зноў прыйду і прыму вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я буду. І куды я іду, ведаеце, і дарогу ведаеце. Сказаў яму Тамаш: Господи, не ведаем, куды ідзеш. А як жа можам ведаць дарогу? Кажа яму Ісус: Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да айца, як толькі праз мяне. Калі вы мяне пазналі, то і айца майго таксама ведаеце, і адгэтуль вы ведаеце яго і бачыце яго. Кажа яму Піліп: Господи, пакажы нам айца і хопіць нам. Кажа яму Ісус: Ужо так доўга я з вамі, і вы не пазналі мяне, Піліп. Хто бачыць мяне, бачыць і айца. Як жа ты кажаш, пакажы нам айца? Не верыце, што я ў айцу, а айцец ва мне? Словы, якія я вам кажу, не ад сябе самога кажу. Айцец, які заўсёды ўва мне, робіць справы свае. Верце мне, што я ў айцу, а айцец ува мне. А як не, дык дзеля саміх учынкаў верце. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, той будзе рабіць справы, якія я раблю, а нават большае за тыя учыніць, бо я іду да айца. І пра што толькі прасіць будзеце айца ў імя маё, зраблю гэта, каб айцец быў праслаўлены ў сыне. Калі мяне аб чым прасіць будзеце ў імя маё, я зраблю. Калі мяне любіце, захоўвайце прыказанні мае. І я буду прасіць айца, і іншага пацяшыцеля дасць вам, каб заставаўся з вамі навек. Духа праўды, якога свет не можа прыняць, бо яго не бачыць і не ведае. Вы яго ведаеце, бо сярод вас ён застаецца, ды ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ трохі, і свет мяне ўжо не ўбачыць, але вы мяне ўбачыце, бо я жыву, і вы жыць будзеце. Вось у той дзень пазнаеце, што я ў айцу маім, і вы ўва мне, і я ў вас. Хто мае прыказанні мае і беражэ іх, гэта той, хто мяне любіць. А хто мяне любіць, таго любіць будзе айцец мой, і я яго любіць буду, і аб'яўлю яму сябе самога. Кажа яму Юда, не той Іскарыёт: Господи, што гэта сталася, што ты маеш аб'явіцца нам, а не свету? Адказаў Ісус і сказаў яму: Калі хто мяне любіць, будзе берагчы слова маё, і айцец мой палюбіць яго, і мы прыйдзем да яго і зробім жытло ў яго. Хто мяне не любіць, не беражэ слова майго. А слова, якое чуеце, не маё, але таго, хто паслаў мяне, айца. Гэта вам сказаў, між вас знаходзячыся. А пацяшыцель, Дух Святы, якога айцец пашле ў імя маё, ён вас усяму навучыць, ды нагадае вам усё, што я вам казаў. Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Не так, як дае свет, я даю вам. Няхай не трывожыцца сэрца вашае, і няхай не ведае страху. Чулі, што я сказаў вам, адыходжу і прыходжу да вас.
Калі б вы мяне любілі, сапраўды цешыліся б, што я іду да айца, бо айцец большы за мяне. І цяпер сказаў я вам, перш чым станецца, каб калі станецца, паверылі. Шмат ужо не буду вам гаварыць. Надыходзіць ужо князь гэтага свету, і ён не мае нічога ўва мне. Але каб свет пазнаў, што я люблю айца, ды як айцец мне даў загад, так раблю. Падыміцеся, пойдземце адсюль.